Вітаем усіх слухачоў каналу Культура. За пультам гукарэжысёра Ларыса Мараева, ля мікрафона Владимир Трапянок. Гаварыць значыць маляваць зрокавыя вобразы. Адпаведна, слухаць значыць бачыць тое, пра што гавораць. Так можна парафразіраваць словы Канстанціна Станіслаўскага, якія выдатна стасуюцца з нашай радыёдзейнасцю. І найбольш актуальныя гэтыя словы для спецыялізаванага канала Культура, дзе вялікая ўвага надаецца агучванню літаратуры. А слухачы ў сваёй фантазіі, уяўленні, так бы мовіць, малююць усе вобразы, абставіны і падзеі. Радыё і літаратура, так можна характарызаваць тэму нашых сённяшніх дыялогаў пра культуру, і абмяркуем мы яе з намеснікам дырэктара канала Культура, журналістам, пісьменнікам, публіцыстам Навумам Гальпяровічам. Дарэчы, шаноўныя, калі жадаеце паўдзельнічаць у дыскусіі, калі ласка, далучайцеся праз кароткі нумар для СМС 1029. Дзяліцеся ўражаннямі ад пачутага літаратурна-мастацкага вяшчання канала Культура, но таксама выказвайце сваю думку пра важнасць прысутнасці літаратуры ў эфіры. Яшчэ раз нагадаю нумар для вашых СМС 1029. Навум Яковлевич, вітаю вас таксама, дзень добры. Вітаю і наших слухачоў. Канешне, вось сёння, калі вясна, калі ўсё ж такі вось свеціць сонца, веснавое, красавік, канешне, літаратура, паэзія і канал Культура — гэта вот тая тэма, пра якую хочацца гаварыць і пра якую можна гаварыць і трэба гаварыць. Я нашым слухачам акрэслю такое поле распавесці пра важнасць літаратуры. Давайте мы з гэтага і пачнём. Сапраўды, вось на вашу думку, наколькі зараз актуальная літаратура, прысутнасць яе ў медыяпрасторы і ў прыватнасці ж на нашым канале? Ну, я лічу, што літаратура заўсёды была актуальная, і радыё і літаратура, канешне, яны ішлі поруч заўсёды. І, канешне, калі можна гаварыць, я знаю, што сёння ёсць немало даследаванняў пра тое, як пачынала працаваць радыё, якія пісьменнікі, нашы класікі працавалі на радыё. Ну, а пачнём мы, так скажем, ад адваротнага. Пачнём з сённяшняга дня. Пачнём з таго, дзеля чаго вот патрэбна літаратура зараз на радыё. Ну, трэба сказаць, што вось 90-е гады прынеслі вот много буму, калі можна так сказаць, калі пачалі мяняцца структуры радыё, тэлебачання, калі вот на змену такому павольнаму, класічнаму, скажем, выяўленню сродкаў літаратурных і іншых на радыё прыйшлі, так сказаць, такія дынамічныя сродкі, і больш з'явілася такіх сенсацыйных іншых матэрыялаў, і захапіўшыся гэтым, радыё, асабліва FM-станцыі, пачалі вось выконваць нейкую абслугоўваючую функцыю таго для адпачынку, для ног. Скажем, радыё для ног, для тых, так сказаць, вот забаў, калі чалавек едзе ў машыне і слухае юмарыстычныя перадачы і гэтак далей. І часам вот гэта хваля, скажем, можа быць, адсунула літаратуру на радыё, можа быць, на другі план. Але я нагадаю одну такую цікавую гісторыю з уласнага жыцця. Я вот некалькі год таму назад быў у Пекіне, і вот едзем мы ў таксі, і гучыць голас, адзін голас, які нешта чытае, і таксіст слухае уважліва. І я тады пытаюся, так сказаць, у свайго спадарожніка: а што гэта цікава, што гэта ён слухае? А ён, аказвае, слухае казку. Оказывается, у Китае по радио, значит, передают казки, вот, и вот таксист, який едзе, значит, вот, за рулем, слухае казку. Цяпер часам можна пачуць, што чалавек, які едзе за рулем, і са мной таксама такое было, я памятаю, ехаў на Нарач, і слухаю Бориса Акуніна, читае актёр, і на працягу вот усёй дарогі шафёр слухае, я з задавальненнем паслухаў вот это аўдыёкніга, ясна. Аўдыёкнігу. То есть літаратура патроху, значит, на пачатку вот такі, калі бум такі быў, нібыта літаратуру адсунулі. Але літаратура, которая пачыналася з Гамера, которая пачыналася са старажытнай літаратуры, з рымскай, грецкай там і гэтак далей, яна вечная. І аказалася, што яе спыніць немагчыма, і на радыё ў тым ліку.
Ну так, я, дарэчы, хачу яшчэ падоўжыць вашу думку пра тое, што літаратура з'явілася, магчыма, значна раней, бо вы правільна, абсалютна слушна ўзгадалі пра актуальнасць казак у эфіры, так? А казкі — гэта найперш вусная народная творчасць, якая з'явілася, як толькі чалавек навучыўся размаўляць, як толькі пачаў перадаваць нейкі пэўны вопыт. Вось, адпаведна, літаратура, як мастацтва, можа быць адно з найстарэйшых. Падзяляеце так, мастацтва, магчыма быць і так, так? А калі зноў жа казаць пра літаратуру на радыё, то я хачу згадаць адну цытату Расціслава Плята, які калісьці сказаў, што, дарэчы, радыё, калі намацоўвала вось гэтыя першыя крокі агучвання літаратуры ў сваім эфіры, дык вось ён тады, Расціслав Плят, сказаў пра тое, што калі літаратура на радыё агучваецца безэмацыянальна, калі проста, як быццам бы прыгожа чытаюцца там нейкія словы і накладваецца музыка, то вось гэтым займацца не трэба. Ну, думка, канечне, спрэчная. Чаму? Таму што Расціслаў Плят казаў з пазіцыі тэатрала, акцёра. І радыётэатр — гэта крышачку іншая, скажам так, прыступка, бо радыётэатр у эфіры — гэта найвышэйшая праява творчасці. Но тым не менш, літаратура, яна не можа быць неэмацыйнай. І так. Поэтому в любым выпадку, конечно, можна з ім у большыні, так сказаць, згадзіцца, таму што голас, і гэта таксама вельмі цікавая акалічнасць, калі гаварыць пра літаратуру на радыё, таму што да таго, што напісаў пісьменнік, да тых вот слоў, якія можа пачытаць кожны чалавек, калі іх агучваюць акцёры, калі іх агучваюць дыктары, калі іх агучвае сам аўтар, то дадаецца такое ўражанне эмацыйнае, таму што голас якраз мае уласцівасць выклікаць пачуцці, дадатковыя, скажам, пачуцці. Калі чалавек чытае, адкрывае кніжку, ён чытае, ён уяўляе сабе, ягоныя пачуцці ціхія, скажам, ягоныя ўнутраныя пачуцці. А голас чалавечы дабаўляе яму вот этой афарбоўкі, якая радыё, і поэтому радыё і літаратура, конечно, я вот, напрыклад, может быть, я памыляюся, но я не магу сабе ўявіць тое радыё, сур'ёзнае радыё, класічнае радыё без чытання літаратурных твораў, таму што літаратура і радыё — гэта, блізкія вельмі паняцці, і, можа быць, нават адно паняцце, калі гаварыць па вялікаму рахунку. Слова і эфір, і радыё — гэта слова і эфір таксама, так, адпаведна, гэта сапраўды такія ўзаемазамяняльныя складнікі, і уявіць, напрыклад, радыё без літаратуры сапраўды немагчыма. І, дарэчы, калі казаць аб прысутнасці літаратуры не толькі на дзяржаўным радыё, але яшчэ і на FM-станцыях, так, я хачу зараз падзяліцца сваімі такімі і ўспамінамі і распавесці пра сучасны стан прысутнасці літаратуры. Так, у Мінску, у прыватнасці, больш за 25 радыёстанцый працуюць, і толькі на 2 станцыях, на 2 хвалях прысутнічае літаратура. Гэта беларуская дзяржаўнае радыё, першы нацыянальны канал і спецыялізаваны канал «Культура». Калі прыгадваць дзейнасць камерцыйных станцый, а яны якраз такі складаюць гэтую большасць у радыёэфіры, так, то памятаеце, можа быць, калісьці на камерцыйнай станцыі была такая рубрыка, якая называлася «Імгненні паэзіі». І здавалася б, вось гэтае несумяшчэнне камерцыйнай станцыі, дзе гучыць выключна музыка і навіны і рэклама, так, гучаць вось гэтыя выбраныя радкі, прычым цудоўнай паэзіі. І падзялюся шчыра, зноў жа, сваімі ўспамінамі, мне тады падабалася, бо яно надавала, скажам так, вот гэтаму камерцыйнаму FM-фармату, надавала яшчэ пэўны і ўзровень. І вось гэта было прыемна. І я, па шчырасці, зараз скажу, часам не разумею, чаму так мала паэзіі навокал, таму што радыё без слова немагчыма. І калі мы кажам пра сапраўднае радыё, то радыё — гэта найперш слова. Конечно, калі вот я могу таксама прывесці прыклад для наших слухачоў, калі мы 21 сакавіка у сусветны дзень паэзіі просто вырашылі, што нашы супрацоўнікі пачытаюць свае любімыя вершы. І гэтыя вершы на працягу сутак гучалі, гэта і Барадулін, гэта і Ларыса Геніюш, і многія іншыя, так сказаць, цікавыя, Владимир Караткевич і Марина Цвітанова,
Цветаева і Бадлер нават. І, разумееце, слухачы таксама былі званкі, мне асабіста былі званкі, смс-кі нам прысылалі, што вот гэта, ну, скажем, так сказать, упрыгожвае жыццё. Калі вот чалавек, вот раптам музыка, і раптам ён слухае верш, а вершы, конечно, любимые, хорошие вершы, значныя вершы, і прысутнасць паэзіі у эфіры, гэта вельмі цікава, і гэта нібыта эфіры створаны дзеля гэтага, каб там гучалі вершы, каб гучала паэзія, таму што паэзія, яна ж эмацыйная таксама, і гэта ж не чытаць казку, і не чытаць аповесці, не чытаць раман, што мы таксама гэта робім з працягам, але вот літаральна 2 хвіліны і такі эмацыйны зарад, які можа вот у дадзены момант памагчы человеку и, ну, скажем, поднять ему настрой, полепшить ягонае адчуванне и вось нагадать ему, что свет все-таки прыгожий, и в этом свете есть и каханне, и весна, и много-много іншага светлага и добрага, потому что зацикливаться на проблемах, на тым, что каждый день хвалюе человека, и раптом вот неяк так подумать, что вакол, мы ж люди, и мы любим прыгажосць, і прыгажосць, ну, як казаў класік, павінна ўратаваць свет. Я абсалютна згодны з вами тут, Навум Яковлевич. Адзінае, што я зараз хачу нагадаць нашым слухачам, што сёння ў дыялогах пра культуру мы гаворым пра радыё і літаратуру, таму, шаноўныя сябры, калі вы таксама хочаце паўдзельнічаць у нашых дыскусіях, падзяліцца пэўнымі ўспамінамі, калі ласка, нумар для вашых смс 102,9 1029. Дарэчы, 102,9 гэта хваля канала Культура ў Мінску. Ну і калі казаць пра высакародную вось гэтую місію паэзіі і літаратуры ў эфіры, то тут вы вельмі слушна, абсалютна я падтрымліваю вашу думку, сказали про тое, што найбольш паэзія здольная ўзвысіць чалавека. І сапраўды зараз, калі здавалася б такая велізарная колькасць і радыёстанцый, і тэлеканалаў, і прысутнасць высокадухоўнага прадукту мінімальная. І вось тут, дарэчы, узнікае яшчэ такая праблема, якая з'явілася ў канцы 80-х гадоў. У прыватнасці, калі казалі пра тэлебачанне і казалі пра экалогію на тэлебачанні, калі тэлебачанне пайшло зусім іншым шляхам развіцця, галоўная задача ў прыватнасці хаця б беларускага радыё захаваць вось тое сапраўднае, што можа ўплываць, уздзейнічаць на чалавека. І калі казаць пра тое, што сапраўды шмат у нашым жыцці нейкага такога чарнушнага, побытавага і праблемнага, дык вот літаратура ў радыёэфіры дазваляе якраз такі пазбавіцца ад гэтых усіх, скажам, негатыўных момантаў і сапраўды, так вы правильно абсалютна сказалі, адчуць вось гэтую прыгажосць. І зноў жа тут вельмі важна трэба уметь чалавеку, скажем так, адрозніваць нейкія рэчы побытавыя і праблемныя будзённыя, скажем так, ад рэчаў духоўных і ўзвышаных. І нашае жыццё заўсёды складаецца, скажем так, вот з нейкіх такіх момантаў барацьбы паміж светлым, узвышаным і паміж нейкім такім цёмным і прыземленым. Вось, і адпаведна літаратура гэта вось то, як казалі калісьці ў класічным творы, луч света в цёмным царстве, і гэта вельмі прыемна, што хаця б на канале Культура, на першым нацыянальным канале гучыць гэтая паэзія. Але давайте будзем вяртацца да нашай тэмы, так, і пагаворым пра тое, як пачыналася супрацоўніцтва пісьменнікаў з беларускім радыё. Усё пачалося, дарэчы, ў 1920-е гады, калі з'явілася адзіная хваля ў нашай прасторы, аўдыяльнай прасторы, калі 15 лістапада 1925 года ў эфіры прагучалі словы ўпершыню «Гаворыць Мінск». І вось з таго моманту, калі тагачасныя супрацоўнікі пачалі думаць, клапаціцца пра тое, чым напоўніць эфір, пачалі запрашаць і акцёраў, і пісьменнікаў. Так, і многія пісьменнікі, многія творцы, многія паэты сталі адначасова і супрацоўнікамі радыё, і яны сталі працаваць у эфіры.
Але я хотел бы сказать, что вось такі эпизод, напэўна, вы скажете яшчэ много цікавых эпизодаў. Я знаю, что Владимир Трапянок займаўся гэтым пытаннем, вот лежаць тут доклады на розных конференциях, потому что мы рассказывали, говорили про радио. Так вот, один из таких эпизодов, что юбилей Янки Купалы радио вело прямый репортаж с кватэры Янки Купалы. Разумеете, тады ж не такая была техника и не такая была магчымасць вось неяк так трансляваць гэта все, але вот быў пастаўлены микрофон посярод стола юбилейного, и вот, значит, все удзельники гэтага святкавання выказываліся. А ўвогуле, калі гаварыць, то, конечно, радыё было звязано ўпершыню, дала магчымасць паслухаць голас Янкі Купалы, Якуба Коласа, Максима Танка, многих іншых наших славных поэтаў. И, конечно, один мы говорили про гэта на наших сустрэчах с нашими слухачами, и нават фрагмент гэты гучаў, як Владимир Маяковскі ў Мінску прыехаў, выступаў, і мы змаглі запісаць, нашы супрацоўнікі, папярэднікі нашы змаглі запісаць, і гэта, конечно, унікальны голас эпохі, голас Маяковска, голас Янкі Купалы, голас Якуба Коласа, Янкі Маўра. Гэта найкаштоўнейшыя рэчы, якія, дзякуй Богу, у нас захаваліся, і мы можам у любы час вось прадэманстраваць нашим слухачам вот гэтыя шэдэўры. Адпаведна, можна распавесці пра тое, што радыё гэта не толькі захавальнік мастацкага боку, але яшчэ і дакументальнага, так? І я вот хачу зараз дазволіць сабе зачытаць вось такі матэрыял, які я пісаў для адной з навуковых канферэнцый, і ён тычыцца якраз вот таго боку, што на радыё захоўваюцца унікальныя матэрыялы, якія можна доўга-доўга расчытваць і знаходзіць вельмі цікавыя факты. Дык вось гэты матэрыял быў прысвечаны акурат фондам беларускага радыё як галоўнаму, як аднаму з захавальнікаў літаратурнай спадчыны краіны. Заўсёды хочацца, каб мы былі галоўныя, тым не менш мы проста, як скажам, у агульнай гэтай вось часткі па захаванні нашай спадчыны. Дык вось, перадача вялася пра жыццё Змітрака Бядулі, і ў ёй былі зафіксаваныя ўспаміны пісьменніка Артура Вольскага. Ён прыгадваў свайго сталага калегу, расказваў пра тое, што ён упершыню бачыў дзядзьку Змітрака ў пісьменніцкім доме адпачынку і творчасці, які размяшчаўся ў тыя гады непадалёк ад Мар'інай горкі. І вось такая цытата: «Шчыра скажу, не адразу нават і паверылася, што гэты невысокага росту мужчына з адкрытым лбом, кудлаватай галавой, з пукатымі вачамі і тоўстымі амаль негрыцянскімі вуснамі і ёсць той самы славуты пісьменнік, які напісаў 5 лыжак заціркі, маленькія дрывасекі». Мы чыталі гэтыя апавяданні ў школе на уроках беларускай мовы і літаратуры. Многія плакалі, не толькі дзяўчынкі. А Салавей, прыгадваецца чарговы твор. Ну і яшчэ дазволю сабе адну цытату. Артур Вольскі прыгадвае апошнія хвіліны жыцця Змітрака Бядулі, і, дарэчы, у гэтым пытанні яшчэ шмат маецца прагалаў, і часам літаратуразнаўцы яшчэ вырашаюць. Прах Бядулі прывезены ў Мінск, там з Уральска, дзе ён быў пахаваны. Так, і усе прыгадваюць пра, многія літаратуразнаўцы прыгадваюць пра цыгарэту, так, вот што і як, ёсць такая гісторыя. Дык вось, што пра гэта сказаў Артур Вольскі. Адбылося гэта 3 лістапада 41 года падчас эвакуацыі цягніком на ўсход. І цытата: «Звесткі былі ў большасці выпадкаў несуцяшальныя. Бядуля хмурнеў, цяжка ўздыхаў, па ўсім відаць было, што ён вельмі перажывае вымушанае расстанне з роднай Беларуссю, хвалюецца за лёс тых, хто застаўся там на паланёнай лютым ворагам зямлі. Неяк нават пастарэў адразу. Пастарэў на шмат гадоў, але прысутнасці духу не губляў, спадзяваўся, што вось-вось прыйдуць з фронту больш радасныя весткі. Не памятаю, колькі дзён мы былі ў дарозе, калі эшалон спыніўся раптам сярод голага стэпу. Ніводнай будыніны навокал, ніводнага дрэўца, ні кусціка нават. Чаго спыніўся, ці надоўга, ніхто адказаць не мог. Многія павысыпалі з вагонаў, хто проста размяцца, хто па якой іншай патрэбе. Выскачыў я. Бачу, у стэп кіруецца дзядзька Змітрок.
Далучаюся да яго, а выгляд бядулі яшчэ больш стомлены, чым да гэтага. Ён азірнуў на мяне, нічога не сказаў, толькі слаба усміхнуўся. І нешта як быццам падказала мне: трымайся бліжэй. Зусім нечакана пачуўся гудок паравоза, усе кінуліся да вагонаў, забразгалі буферы, заварушыліся колы, эшалон крануўся, дзядзька Змітрок пабег да свайго вагона. Я дапамог яму падняцца па хісткіх жалезных лесках, што віселі даволі высока ад зямлі, а сам падняўся следам. Свой вагон даганяць было позна ўжо. Бядуля аддыхаўся трошкі, папрасіў у жонкі папяросу. «Няма папяросы, скончыліся», адказала Марыя Ісакаўна. Раней яна працавала ў медыцынскай установе і, напэўна, ведала, што курыць яму ў такім стане нельга. Там адна яшчэ засталася. Ціха, але вельмі патрабавальна прамовіў Бядуля: «У пачку». Раптам ён пахіснуўся і пачаў асядаць на падлогу. Я паспрабаваў падтрымаць яго ззаду, падскочыў яшчэ нехта, але нішто ўжо не магло памагчы дзядзьку Змітраку. Сэрца яго, спакутаванае і стомленае сэрца, перастала біцца. Вось такі запіс у нас захоўваецца ў фондах беларускага радыё з 1986 года. І я да чаго? Да таго, што тое, што ствараецца ў літаратурным плане на беларускім радыё, з гадамі сапраўды набывае вось такую унікальную каштоўнасць. І гэта той архіў, у якім можна знайсці як шмат усяго цікавага, і не толькі даследчыкам, але і ўсім астатнім. Дык вось, я да чаго зараз? Хачу крыху перавесці нашу гаворку на сённяшні стан эфіру. Так, і ў нас ёсць у прыватнасці адна праграма, якая дазваляе выкарыстоўваць вось гэтыя дакументальныя матэрыялы і навукоўцаў матэрыялы. У прыватнасці па аўторках Галіна Васільевна Шаблінская у дыялогах пра культуру, якая таксама прысвячаецца менавіта літаратурнай творчасці. Яна запрашае літаратуразнаўцаў, і там можна даведвацца такія цікавыя факты. Апрача таго, па пятніцах у 15 гадзін у літаратурных скрыжаваннях, так, Навум Яковлевич і Алесь Бадак, вы расказваеце таксама пра вось тыя моманты, якія прысутнічалі ў нашай літаратуры, ці расказвайце пра тыя факты, якія былі ў нашай літаратуры. Звяртайцеся да яе гісторыі і нанова перачытваеце яе. Гэта таксама вельмі важна. І 1029, такі нумар у нашай студыі для вашых смс. Калі ласка, калі ёсць што распавесці альбо хочаце падзяліцца ўспамінамі, ўражаннямі ад нашых чытанняў, калі ласка, далучайцеся. А цяпер хачу агучыць смс нашага пастаяннага слухача Александра. Ці плануеце чытаць Ларысу Геніюш? Гэта першае пытанне. Давайте мы, напэўна, на гэтае пытанне зараз адкажам, так, а потым перайдзем да другой часткі пытання ад нашага слухача Александра. Ну, па-першае, я хочу сказаць, што вершы нашых класікаў гучаць і ў іншых самых розных праграмах, і ў тым ліку гучаць і вершы Ларысы Геніюш, і вот 21 сакавіка яны гучалі. Што тычыцца вось паэзіі, я хацеў бы сказаць пра такую перадачу, якая вот такі праект, які мы распачалі, гэта з новага сезона, гэта праект «Паэзія 21 стагоддзя». Мы хочам пазнаёміць нашых слухачоў з найлепшымі здабыткамі беларускай паэзіі 21 стагоддзя, але вось калі мы пачалі рыхтаваць гэтую праграму, я падзялюся з нашымі слухачамі такой думкай. Аказалася, што вот по-рознаму можна глядзець, што такое паэзія 21 стагоддзя. Калі мы гаворым пра тых маладых людзей, якія пачалі пісаць у 21 стагоддзі, і пра тых, хто прыйшоў у літаратуру ў 21 стагоддзі, гэта адзін аспект праблемы. Але паэзія 21 стагоддзя гэта і тое, што у нас ёсць, тое, што ёсць увогуле ў беларускай літаратуры. І вот калі мы чыталі, напрыклад, таго ж Анатоля Вярцінскага, вось ён, чалавек ўжо ва ўзросце за 80 гадоў, чалавек, які жыве, але які вось
піша зараз таксама чалавек, які пачаў пісаць не ў 21 стагоддзі, а пачаў пісаць у 20 стагоддзі, але ягоныя вершы яны належаць 21 стагоддзю таксама. Тым больш, што Анатолий Ильич вот, і па сённяшні дзень, дзякуй Богу, жывы і піша. Але калі мы рыхтавалі праграму, напрыклад, з вершамі Міхася Стральцова. Міхась Стральцоў тонкі інтэлектуальны паэт 20 стагоддзя, ён памёр напрыканцы 20 стагоддзя, але тым не менш яго паэзія прыходзіць, паэзія не памірае. І у паэзіі ёсць такая ўласцівасць, што яна з гадамі часам бывае ажывае нават. І тое, што напісана было, скажам, 20 гадоў таму назад, 30 гадоў, 50 гадоў, 100 гадоў таму назад, раптам становіцца актуальным, раптам становіцца патрэбным. І вось такія творы, як Міхася Стральцова, таксама вось мы чыталі, і гэта вельмі сугучна нашаму часу, гэта вельмі гучыць таксама Раіса Андрэевна Баравікова, лаўрэат дзяржаўнай прэміі, выдатная паэтка беларуская таксама, вось, дзякуй Богу, сёння яна яшчэ жыве і працуе у літаратуры. І побач мы чыталі вершы маладых паэтаў, якія толькі пачалі недавно пісаць, але цікавыя вершы. Той же Михал Барановскі, наша гукарэжысёр, нават яму тэлефанавала, каб купіць ягоную кніжку паэзіі. Гэта для маладых, гэта цікава. Гэта Люда Клачко, якая піша вот цікавая таксама вершы. Я бы мог пералічваць з кастрычніка кожныя выхадныя мы чытаем вершы беларускіх паэтаў. І там гэта спектр, шырокі спектр нашай сучаснай паэзіі. А што тычыцца класікаў, што тычыцца класічнай паэзіі, то яна ў нас гучыць, у нас гучаць радыёкампазіцыі, у нас чытаюць вершы артысты, у нас чытаюць вершы, тыя запісы ёсць, дзе нашы славутыя артысты, і Манаеў, і Гарцуеў, і Вінярскі чытаюць вершы паэтаў розных гадоў, паэтаў розных накірункаў, і таму паэзія, яна гучыць, і ў тым ліку знаходзіцца месца ўсёй вартай паэзіі, у тым ліку і той паэткі, якую назваў Александр. Я хачу падкрэсліць яшчэ раз момант, пра які вы узгадалі, пра тое, што радыё з'яўляецца вось гэтым сродкам знаёмства з сучаснай літаратурай у тым ліку, бо многія, вось як вы правялі прыклад пра гукарэжысёра, якая ўпершыню, дзякуючы таму, што мы стваралі гэтую паэзію, даведалася пра імя таго ж Міхася Барановскага, зацікавілася яго творчасцю. Я думаю, што многія слухачы могуць, дзякуючы таму, што пачулі на нашых хвалях, у прыватнасці так, на хвалях канала «Культура» таго ці іншага аўтара, потым цікавяцца і знаходзяць яго творы ці ў інтэрнэце, ці ў кнігарнях, і гэта вельмі прыемна. І гэта зноў жа адна з такіх, скажам, адказных задач радыё, нас, стваральнікаў радыёэфіру, перад тым, каб гучала менавіта якасная літаратура, бо якасць найперш за ўсё павінна быць. Так, і вяртаемся мы да СМС нашага слухача Александра. Ён пытаецца, як гукарэжысёр падбірае мелодыі па змесце чытання, напрыклад, «Мёртвых душ». Ну, а тут мы мусім распавесці, скажем так, сакрэты нашай творчай кухні. І Александр, і таксама ўсе нашы шаноўныя слухачы, сітуацыя у нас такая, што выканаўца, акцёр – гэта толькі адна частка ў гэтым, скажем так, ланцужку стварэння літаратурна-мастацкага эфіру. Гукарэжысёр – гэта яшчэ адна частка, якая сапраўды дапамагае ствараць вось гэтую і атмасферу, і ўражанні, каб эмоцыя пайшла і у вас, і у выканаўцы ў тым ліку, але ёсць яшчэ такі асоба, такая творчая адзінка, як рэжысёр вяшчання. І ў нас ёсць Рэната Патака, якая вельмі ўдала падбірае вось гэтыя музычныя матэрыялы для аздаблення літаратурных твораў у эфіры. І акцёр, які рыхтуецца да чытання, а ў эфіры не можа быць так, што ты бярэш кніжку і прыходзіш і чытаеш літаратуру з ліста. Не, тут заўсёды трэба, каб была нейкая падрыхтоўка, бо літаратура патрабуе і
стварэння пэўных і вобразаў, і пэўнага эмацыйнага градуса, і гэтак далей. Дык вось, калі акцёр рыхтуецца, ён ведае тыя музычныя тэмы, якія былі падабраныя рэжысёрам, і іх прастаўляе па тэксце, дзе гукарэжысёру гэтую мелодыю трэба запускаць. А гукарэжысёр сочыць таксама у сваім экземпляры літаратуры, калі трэба гэту мелодыю запускаць, альбо па пэўным жэсце выканаўцы, і гучыць гэтая мелодыя, якая дапамагае стварыць вось тыя акустычныя дэкарацыі, і ў выніку фарміруецца вось такі унікальны прадукт, які прысутнічае выключна на радыё. Дарэчы, мы сёння ўзгадвалі пра аўдыякнігі, дык вось аўдыякнігі гэта ўжо тое, што з'явілася пасля радыётэатра. Радыётэатр быў найперш, правобразам аўдыякніг стаў радыётэатр. І тут я хачу якраз такі падоўжыць гэтую тэму інтэрпрэтацыі літаратуры творчымі супрацоўнікамі на радыё. Так, і гэта таксама пачалося яшчэ ў 1920-е гады, калі ўпершыню з'явіліся пастаноўкі, але яны з'явіліся не ў радыёстудыі, а з'явіліся з тэатраў, так, і калі была магчымасць тады пратрансліраваць ці спектакль з тэатра, альбо, што больш праўдападобна, акцёры прыходзілі ў радыёстудыю, разыгрывалі тут вось перад мікрафонамі свае спектаклі, і тады ўжо радыётэатр пачаў, скажам так, намацоўваць свае нейкія кропкі, пункты апорныя, якія паспрыялі з'яўленню сапраўднага радыётэатра ў эфіры. І ў 1930-е гады з'явіліся першыя арыгінальныя творы, драматургія для радыётэатра, якая таксама пашырыла прысутнасць літаратуры. Атрымліваецца, тэатр стаў даступны ў радыёэфіры. Гэта яшчэ адзін вельмі цікавы аспект, пра які мы ўжо неаднойчы казалі, так, на нашых радыёхвалях. Вось, і адпаведна, але да чаго я гэта ўсё расказваю? Да таго, што менавіта зноў жа прысутнасць літаратуры ў радыёэфіры вымагае творчай канцэнтрацыі энергіі некалькіх, скажам так, творчых супрацоўнікаў. Гэта і выканаўца, гэта і рэжысёр, гэта і гукарэжысёр, гэта і рэдактар, у тым ліку, які падбірае яшчэ той ці іншы твор. Так што тут працэс, скажам так, вельмі цікавы і вельмі вялікі, грувасткі такі, ён напоўнены. Яшчэ раз паўтараюся, што тут нельга ўзяць з ліста кніжку і вось такім чынам гэта ўсё агучыць. Я падзялюся сакрэтам тут невялікім. Справа ў тым, калі рыхтуеш гэтую праграму, а мне даводзіцца зараз рыхтаваць гэтыя праграмы «Паэзія 21-го стагоддзя», калі чытаеш, учытваешся ў вершы, а гэта кнігі, гэта публікацыі, каб падабраць вот гэтую падборку, тое, што прагучыць, тое, што будзе выканана, то улічваецца і, ну, скажам, спецыфіка таго, хто гэта чытае. Таму што вот для адных вот голас і манера выканання яму блізкі гэтаму выканаўцу. Хочацца, каб вось у яго выкананні, у яго голасам прагучала гэта. У другога больш такі, так сказаць, голас патэтычны, значыць, яму вершы такога публіцыстычнага накірунку. То есть гэта, як вот вы правильно сказалі, гэта цалкам, таму што увогуле радыё, я хочу сказаць, калі я знаю, што пагодзяцца тут усе прысутныя, гэта сам па сабе тэатр. Гэта сам па сабе тэатр, это все это падпарадкоўваецца вот этому мастацтву. І ўсё тое, што гучыць, яно таксама падпарадкоўваецца ўнутранай вось такой сістэме мастацкіх вобразаў. І галасы розныя, і музыка розная, і падача розная, але все это спалучаецца ў адзінае такое квяцістае, прыгожае відовішча, калі можна пра радыё сказаць, відовішча дзеяння. І гэта дапамагае яшчэ слухачу, не толькі чуць, а нібыта бачыць у сваіх мроях, у сваіх уяўленнях, у сваёй фантазіі, бачыць вот гэтыя вобразы. То есть мы гукамі ствараем яшчэ і вобразы. Так, і тут вот такая акалічнасць, што слухач, які праз пачутае слова сапраўды стварае у сабе нейкія там вобразы, так, нейкія абставіны, ён становіцца саўдзельнікам з гэтага творчага працэсу. Бо навошта літаратура на радыё, калі няма слухача?
Ну, конечно. Тут найпершая задача, мы павінны ведаць, для каго мы працуем. Конечно. І вось тут вельмі важна. Дарэчы, хачу яшчэ сказаць такі момант, правесці пэўныя паралелі з тым, што радыё гэта тэатр, і падтрымаць вашу думку у тым плане, што на радыё яшчэ ёсць такі цікавы момант, як падзел па галасах. Мы зараз зноў жа працягваем гаворку ў прыватнасці пра той жа радыётэатр, так? Такі падзел па галасах прысутнічае і ў музычным, у прыватнасці оперным тэатры, оперным мастацтве, дзе сапрана, напрыклад, там ці меца-сапрана, гэта жанчыны абсалютна розных узростаў, тэнар гэта заўсёды сын, а бас гэта заўсёды бацька, умоўна кажучы, так? Ці зноў жа, калі казаць пра мастацтва эстрады, у мастацтва, вот тое, што вы казалі, персаніфікацыя, так бы мовіць, так, падчас падбору пэўнага матэрыялу для таго ці іншага выканаўцы, гэта вось такі падзел таксама вельмі характэрны для мастацтва эстрады. Там, дзе нумары спецыяльна пішуцца для пэўнага выканаўцы, для няважна, хто гэта, ці чытальнік, ці гэта спявак, ці яшчэ хто-небудзь, але сыходзячы з яго ўнутранага напаўнення, з яго ўнутранага стану, з яго галасавых у тым ліку дадзеных і знешніх у тым ліку. На радыё, на шчасце, можа быць, мы вось гэтага відавага, хаця не заўсёды. Зараз уже можна нас паглядзець, нас в інтэрнэце. Можна нас убачыць, так. Ну, але радыёспектаклі, калі пішуцца, пакуль не вядуцца трансляцыі, і па-ранейшаму застаецца вось гэтая чароўнасць нейкіх такіх вось сакрэт вот этой творчай кухні, так? І тут, дарэчы, давайте яшчэ новым яклічу спомнім такую важнасць аб прысутнасці сучаснай літаратуры ў нашым эфіры, аб тым, што канал «Культура» запусціў зараз новы конкурс. Конкурс радыёп'ес «Беларускі радыётэатр 2.0». Так, і трэба сказаць, вот мы гэта падкрэсліваем, таму што мы гаворым паэзія, мы гаворым раман, мы гаворым аповесць, а драматургія гэта таксама літаратура. Усё пачынаецца з літаратуры. Перш чым п'еса прагучыць, перш чым п'еса будзе пастаўлена на сцэне, ёсць літаратурны матэрыял. Ёсць аснова. Ёсць аснова. Нават, а аснова, як кажуць, на пачатку было слова, Біблія, так сказаць. Так. І, дарэчы, зноў жа, калі прыгадваць вось гэтыя творчыя стасункі драматургаў з беларускім радыё, так, то адзін з першых, хто даў дазвол на перапрацоўку сваёй драматургіі для гучання ў радыёэфіры, быў, як не дзіва, Кандрат Карпіва. Ну, потым, канешне, калі радыётэатр увайшоў у зусім іншы, скажам так, працэс свайго развіцця, ён стаў ужо такой запатрабаванай з'явай і мастацкай з'явай. Калі ён прамацаў і увасобіў у жыццё ўсе свае выразныя сродкі, калі пачала важная літаратура ўвасабляцца ў радыёстудыях, так, то тут, канешне, безліч імёнаў. Гэта усе і драматургіі Беларусі, і замежныя драматургіі. І што тут яшчэ самае цікавае, можна сказаць пра тое, што вот не ўся літаратура, якая прапісаная для сцэны, можа быць прыдатная для радыёэфіру. Любая літаратура, якая выходзіць у эфір, адаптуецца. І, дарэчы, зноў жа, калі казаць пра гісторыю канала «Культура» і пра наша літаратурнае мастацкае вяшчанне, і ў прыватнасці ўзгадваць твор Ганна Карэніна, Льва Мікалаевіча Толстога, які чытаўся на хвалях канала «Культура», здавалася б, ёсць літаратура, калі ласка, выходзьце, чытайце. Не, таксама ідзе адаптацыя, таксама некаторыя кавалкі выкідваліся, нешта там дапісвалася і дадавалася. А радыётэатр, калі ідзе інсцэніроўка твора, там тым больш адбываецца вось гэты працэс адаптацыі. Так, вялікае майстэрства прачытаць голасам тое, што часам патрабуе удумлівага чытання вось вачыма. А голасам гэта трэба перадаць так ярка і так цікава, што, канешне, ідзе адаптацыя, ідзе тое, што вось робіць спецыфічным гэтае выкананне. І, канешне, калі гаварыць зноў жа пра паэзію, то вот можа быць, і гэта паказалі 60-е, 70-е, 80-е гады мінулага стагоддзя, калі паэзія выйшла на эстраду, калі паэзія стала даступна цэлым залам глядацкім, бо паэзія, калі стала прамаўляцца не
толькі яна, так сказать, заўсёды прамаўлялася, мы ж узгадывалі таго ж самага Маяковскага, але вось прамаўленне, паэзія надае ёй яшчэ таксама своеасаблівасць. Ёсць рэчы, которые возьмеш кніжку з паліцы і пачытаеш пра сябе, а ёсць рэчы, калі вось да цябе праз слых дойдзе вот эта глыбіня паэтычная. І гэта тычыцца не толькі паэзіі, гэта тычыцца любога літаратурнага твора, і у тым ліку тых п'ес, якія вось гучаць. І я думаю, што мы ўсё-таки атрымаем на наш конкурс цікавыя сцэнічныя вось праекты для радыёсцэны, калі можна так сказаць, адаптаваныя менавіта пад радыё. І я думаю, што наша радыё, прынамсі і наш канал «Культура» узбагаціцца новымі цікавымі творамі. Я хочу яшчэ закрануць такі момант важны, так, паколькі супрацоўніцтва пісьменнікаў з беларускім радыё было традыцыйнае, было пастаяннае. Сённяшні момант, як бы вы вот ахарактарызавалі? У прыватнасці на нашым канале «Культура» супрацоўніцтва з цяперашнімі паэтамі, празаікамі, публіцыстамі. Ну, па-першае, вы ўзгадалі Галіну Шаблінскую. У Галіны Васильевны Шаблінскай заўсёды прысутнічаюць госці літаратары. І я хацеў бы нагадаць, што, канешне, мы страцілі, на жаль, мы шкадуем, мы сумуем, мы страцілі Петра Васильевича Васючэнку, які на канале «Культура» быў вельмі жаданы госць і часта выступаў, літаратар, і драматург, і казачнік, і інсцэніроўшчык таксама, так. І празаік. Вось. Але я хацеў бы сказаць, што вы ўжо згадалі, напрыклад, вельмі плённае супрацоўніцтва у нас з паэтам Алесем Бадаком. Мы вядзём штотыдзень з ім праграму «Культурныя скрыжаванні». Ён прымае актыўны ўдзел у праграме «Кнігалюб». І яго прысутнасць Алеся Бадака ўжо не першы год, даўно ён працуе на нашым радыё. Гэта прыклад якраз таксама цеснага супрацоўніцтва літаратара, паэта. Гасцямі часта бываюць Зіновій Прыгодзіч, Віктор Шніп. І я бы мог назваць яшчэ іншых літаратараў, якія вось тут на радыё былі, тут выступалі, і тут, я думаю, будуць выступаць яшчэ. Навум Яковлевич, давайте ўзгадаем хаця б некалькі імёнаў тых паэтаў, якіх вы запрашалі для ўдзелу ў праекце «Паэзія 21 стагоддзя», бо праект унікальны яшчэ і не тым, што мы там агучваем сучасную паэзію, але і тымі гаворкамі з аўтарамі гэтай паэзіі. І для нашых слухачоў хацелася падзначыць, што праект «Паэзія 21 стагоддзя» стане нашымі фондавымі, здасца ў фонды, так, і стане здабыткамі нашай фанатэкі, і праз нейкі час гэты праект будзе мець яшчэ вось тую дакументальную каштоўнасць, пра што мы казалі. Так, я памятаю, пачынаўся праект, і першае было выступленне, першае было інтэрв'ю з Міколам Мятліцкім, лаўрэатам дзяржаўнай прэміі, Юлія Алейченко, галоўны рэдактар часопіса «Днёман», маладая паэтка. Я вот якраз прывожу прыклад, і ўжо сталы вядомы паэт, і маладая паэтка Юлія Алейченко, і той же Міхал Барановскі, і я бы мог яшчэ назваць Анатоль Зэкаў, і ёсць яшчэ многа імёнаў, якія можна назваць, таму што увогуле для гэтай праграмы «Паэзія 21 стагоддзя» характэрна не проста чытанне вершаў, а папярэдне яшчэ інтэрв'ю невялікае, папярэдне паслухаць голас гэтага творцы. Вот Мікола Маляўка у нас таксама быў нядаўна, вось, і была цікавая з ім гаворка, перш чым прагучалі ягоныя вершы. Ну што ж, дзякуй вялікі. Яшчэ хочацца ўзгадаць пра тое, што на канале «Культура» вядзецца актыўнае вяшчанне і для дзіцячай аўдыторыі. Усё, дарэчы, гэта можна знайсці на нашым сайце www.radiokultura.by. Выкладваем мы нашы літаратурныя праекты, таму, калі ласка, заходзьце ў нашы архівы, праслухоўвайце, пераслухоўвайце і узбагачайцеся, напаўняйце сябе змястоўна, глыбока і
высока, узнёсла, бо да паэзіі гэта мае прамое непасрэднае самае дачыненне. непасрэднае. Так, но я нагадаю, што гэта былі дыялогі пра культуру. З вами былі гукарэжысёр Ларыса Мараева, я Владимир Трапянок і Навум Яковлевич Гальпярович. Дзякуем за ўвагу і да сустрэчы.